Я выбраў такога паэта Раймон Кено, хто-небудзь, напэўна, ведае і чуў. Вось чалавек, які па сутнасці падпарадкоўваў мову сваёй паэзіі. Ён падпарадкоўваў яе не толькі ў лексічным плане, як робяць усе паэты, але ён падпарадкоўваў яе і ў граматычным плане, і ва ўсіх астатніх. Карацей кажучы, рабіў з мовай ўсё, што хацеў. Таму я такую вось першую прачытаць па-французску. Прачытаць? Напрыклад. Так, зараз я знайду, дзе пераклад. Il pleut. Il pleut sur les bergères, il pleut sur les moutons. J'entends la locotière et j'entends les wagons. Dans le fond du vallon, tout juste une prairie. J'aperçois un wagon, une locomoterie. Il pleut sur les bergères, il pleut sur les wagons. C'est le progrès, sorcière, la civilisation. Так, тое, што атрымалася па-беларуску. Лье дождь. Лье дождь на пастуха, лье дождь на бараноў. Гук чую цягніка, гук чую ваганоў. Удалечы далін, дзе шырыцца паша, убачыў я вагін і ўвесь гуш цягніша. Лье дожджык на людзей і на вагоны лье. Прагрэс наш чарадзей культуру нам нясе. Ну, не ведаю, тут доўгі верш, можа не чытаць увесь там. C'est un militaire, il n'a pas 20 ans, il n'a plus de blaire, il n'a pas de dents, mutilé de guerre, il boit son café devant le comptoir qu'on a dézingué. Il agite la fiole à sa carine, au-dessus de son orge noire. C'est un militaire, il n'a plus de narines, il n'a plus de poire, mutilé de guerre, vient en permission boire son café rue de l'Ortisson. Moi, je l'examine d'un œil très humide. Mon cœur est tordu, mon cœur est brisu. Je suis malheureux, j'ai de grands chagrins, mais j'ai horreur de la saccharine. Ну, не ведаю, хто разумее французскую мову. Вось. Тот павінен быў смяяцца ў канцы. Няшчасныя. Малады салдацік, яшчэ й няма вусоў, у бінтах і ваце, і ўжо без зубоў. Ён, вайны ахвяра, сумна каву п'е за прылаўкам бара, невядома дзе. Над жытнёвай кавай ён трасе рукой цукарніцу пушку, сахарына ў ёй. Малады салдацік, шнар праз увесь твар, нос яму адсекла. І ён з тых ахвяр, што ў звальненні каву завітаюць піць у кавярню нашу. Мне ж душа баліць, кроў у жылах стыне, слёзы на вачах з гэтыя карціны, сум гняце ў грудзях, бо хіба ж не жах эрзац кава з сахарынай. Ну, далей без французскага чытаць. Глухая ночь, глухие тени, глухие травы и лясы, глухие удары звону у стены, глухие гуки и голосы. Сляпая ночь, сляпые совы, сляпы у земли, сляпое крот, сляпы камень, сляпые словы, сляпы у сляпого дрэва плод. Нямая ночь, нямые ветры, нямы на небе маладзік, нямыя спевы ў паветры, нямыя нівы, немы крык. Скалечаны звяры людзі, скалечаны ўвесь сусвет, скалечаны шарш гэты будзе, скалечаны глухту вярзе. Але хто чуе, бачыць, кажа. Так. Ну і яшчэ... магу вось такую здзек поўны з мовы. Страшны мур называется. Страшный мур. Страшны шлях, страшны цень. Дзе я люр, дзе я лях, дзе я лень? Нідзе, ні дзюр, ні дзень, ні дзень. Вось гульня, што выдумльня, я ўначы льня. Ну, і бадай апошні, калі дазволіце. Прытулак часу. Прытулак часу наша памяць, якая ў будучыню мкне. Гісторыю секунды ладзіць, перш чым паслаць нас у труне, ў прадонне, дзе прытулак часу і дзе ўспамін нас не кране. Дзякую.